Прывітанне. Гэта лепшыя кнігі года, гэтае відэа. Не будзе топа, не будзе п'едэсталаў, не будзе медаляў ніякіх. Гэта папросту лепшыя ў сваіх катэгорыях кнігі. Кнігі, пра якія я не магла спыніцца і расказвала ўсім побач, хто быў гатовы слухаць. Такіх няшмат, таму я тут. І давайте пачнем. Што, як не дэтэктыў, можа забальзаміраваць нашае сэрца і душу, таму што ты заўжды ведаеш, што загадка будзе разгадана, усе злачынцы будуць пакараныя, і гэта дае нейкае такое утульнае пачуццё, але каб гэты дэтэктыў быў яшчэ неяк добра збалансаваны і не аказаўся нейкім вельмі прадказальным ці глупым, папросту гэта рэдкасць. І вось такую рэдкую пярлінку я нясу, і гэта «Вядзі свой плуг па костках мёртвых» Вольгі Такарчук. Яна адна з няшмат лікіх тых, хто ўвайшоў у гэты топ і ёсць у мяне ў папяровым выглядзе. Бабуля, не бабуля, сталая жанчына ў закінутай польскай вёсцы, трошкі ўжо паехаўшая па тэме Блэйка паэта і натальных карт, астралогіі. Яна лічыць, што забойствы, якія адбываюцца ў гэтай вёсцы, забойствы мужчын, гэтыя забойствы робяць казулі і жывёлы. Праз непавагу, праз паляванне на жывёл. Ёй яшчэ і зоркі гэта падказваюць, яна ідзе да паліцыі і пытаецца нейкія доказы прыводзіць, але, канешне ж, ёй ніхто не верыць. І яна са сваёй кагортай, якую яна сплачае вакол сябе, такіх цікавых персанажаў, там ёсць і прадавачка секонд-хенду з Алапецыі, і там ёсць рокер, пажылы такі энтамолаг, і ёсць казачны грыбнік у чырвоным каптурку, і ёсць яе вучань, у якога алергія на ўсё ў гэтым свеце. Яны разам пытаюцца знайсці праўду, і гэта аказваецца складаней, чым падаецца адразу. Такі бадзёры, правільна утульны аповед, які яшчэ і паспявае нейкія сацыяльныя, маральныя, экалагічныя пытанні ставіць і зноў-такі казаць пра маральную шэрасць і пра тое, што сусвет не чорны-белы. Ідэальная, мне падаецца, інтэлектуальна-разважальная кніга. Нічога больш не магу сказаць пра яе. Наступны лот. Гэта то ли кніга, то ли я не ведаю што, але я працягваю рэкламаваць яе паўсюль і не збіраюся спыняцца, таму што я лічу, менавіта яна можа нешта трохі павярнуць у вашым жыцці. Гэта лекцыі Мірама Мамардашвілі пад назвай, цыкл лекцый пад назвай «Псіхалагічная тапалогія шляху», заснаваная, канешне ж, на цыкле раманаў Марселя Пруста «У пошуках страчанага часу». Вы скажаце, які Пруст, які Мамардашвілі, навошта нам бясконцы цыкл лекцый па тым, што мы не чыталі, не збіраемся? Адкажу я вам, студэнты, якім чыталі гэтыя лекцыі, таксама не чыталі Пруста, і гэта увогуле не шкодзіла ім сядзець на гэтым бясконцым цыкле, але ў гэтым выпадку гэта плюс тое, што гэта бясконцыя лекцыі. Гэта пра жыццё, пра філасофію агулам, не толькі неяк у дачыненні да рамана Пруста, і на самой справе я зараз не жартавала, студэнты не чыталі гэтага раману, але абмяркоўвалі яго з нейкімі там тэорамі, якія выкладаў спадар Міраб сваім аксамітным голасам. І я лічу, што нават калі не ўсё будзе зразумела, нейкія кавалачкі жыцця пра час, пра тое, што мы ўкладаем у жыццё, пра тое, што ёсць сіла волі, якое жыццё сапраўднае, што мы можам паспець, і што такое час, што такое мастацтва. Усе гэтыя галоўныя пытанні там разглядаюцца вельмі разумна, таму што зараз гэта гучыць трошкі так ванільна. Гэта зусім не так, і мне падаецца, што нават калі не ўсе гэтыя лекцыі паслухаць, нават калі не заўжды вельмі фокусавацца на гэтым, яны могуць прынесці штосьці, нейкі паварот у вашым мысленні, які будзе менавіта для вас. Менавіта для вас распакуецца нейкая гэтая мадленачка, якая дасць новыя пачуцці і новы кут погляду на вашае жыццё. А калі нават не, то гэтыя лекцыі можна проста на добры сон замест шума мора слухаць і поўніцца гэтай філасофіяй дабрыні святла. Гэта нешта неверагоднае. Я ўжо прадала гэтую ідэю слухаць гэтыя лекцыі некалькім людзям, якія нават не чыталі Пруста, і вельмі паспяхова, таму не збіраюся спыняцца з гэтай маёй місіяй. Я ўжо, напэўна, казала калісьці, але я люблю, каб кніга ўзяла, так патрэсла мяне і зрабіла неяк балюча, заставіла перажываць, пакутаваць, і пажадана непростой факт, што яна настолькі дрэнная.
І з гэтай задачай у гэтым годзе хірургічна, дакладна справілася Джулія Армфілд і яе «Our Wives Under the Sea» «Нашыя жонкі пад вадой» на дне марскім. Не ведаю, як перакласці добра. Гэта гісторыя Міры і Леі. Міра перажывае за сваю партнерку Лею, таму што яна вярнулася з доўгай глыбакаводнай экспедыцыі, якая павінна была цягнуцца месяц, а зацягнулася на паўгады. Яна ўжо нават не верыла, што яна калісьці пабачыць Лею. Але Лея вярнулася, і Лея цяпер падаецца не такой, як яна была. Яна ўсё больш часу бавіць у ваннай, яна ўсё менш размаўляе. І Міры адчувае, што гэта, напэўна, не той чалавек, якога яна палюбіла. Што цікава, гэты зачын вельмі нагадваў мне другую гісторыю з фільма «Трыпціха» Йоргаса Лантамаса «Віда Дабрыні», але настрой тут апынуўся зусім іншы. Гэта сумная, трагічная гісторыя, якая кранае тыя тэмы, якім мы ў сваім жыцці, напэўна, не вельмі хацім кранаць, пакуль не прыйдзе час. Гэта тэмы жалобы, тэмы смутку. І каб тут не спойлерыць асабліва, але там не атрымаецца спойлерыць, на самой справе тыя, хто любіць добра закальцаваныя такія канцоўкі, якія прыносяць нейкае задавальненне ад таго, што ўсё скончылася і скончылася прыгожым чынам, магчыма, могуць быць расчараванымі. Але ў астатнім гэтая кніга проста робіць неяк так балюча, але крыштальна празрыста, прыгожа, і робіць гэта вельмі паэтычна і не занадта сентыментальна, таму табе не хочацца так скурчыцца ад нейкай няёмкасці. Я сама лічу сябе аматарам выключна мастацкай літаратуры, але калі паглядзела на свой спіс прачытанага ў гэтым годзе, я была здзіўлена тым, што амаль 5-я частка гэта нон-фікшн, і нон-фікшн неблагі. Але тут менавіта я б хацела расказаць пра кнігу, якая нечакана мяне ўразіла, і гэта кніга Патрыка Радана Кіфа «Нічога не кажы». Гэта журналісцкае даследаванне пра часы канфліктаў у Паўночнай Ірландыі, так званыя «The Troubles», або цяжкасці, напэўна, можна перакласці. Гэта час тэрору, жахаў і тэрору мірнага насельніцтва, які быў звязаны з дыскрымінацыяй каталіцкага насельніцтва ўнутры Паўночнай Ірландыі і пратэстанцкага ў Ірландыі, і таксама праблемы аб'яднання Ірландыі і Паўночнай Ірландыі і незалежнасці ад Вялікабрытаніі. Я ведаю, вам ужо нудна, мне было б таксама, я не ведаю, якім чынам мяне знайшла гэтая кніга, ведаю, але гэта не так важна. Але гэта сапраўды класны дэтэктыў, які яшчэ дае нейкія дадатковыя, з сабой нясе маральныя пытанні. Увесь аповед будуецца вакол ніці выкрадання маці 10 дзяцей Джин МакКонвілл, якую выкралі ў 1972 годзе, і яна лічыцца адной з тых, хто знік у часы цяжкасцяў, а такіх людзей было нямала. Як лічыцца, іх выкрадалі байцы ірландскай рэспубліканскай арміі, але гэта не было неяк даказана ў тыя часы. Вось гэтае даследаванне сплятае купу чалавечых гісторый вакол гэтай ніці выкрадання Джин МакКонвілл, і мне больш за ўсё па адчуваннях гэтая кніга нагадвае серыял «Ва ўсе цяжкія» з той нагоды, што там таксама тыя ж маральна шэрыя нейкія адчуванні па ходзе чытання, таму што ты знаходзіш сябе неяк у такім перажывальным стане за тых, каго ты павінен лічыць злодзеямі, тых умоўных злодзеяў, якія робяць нейкія неверагодна жорсткія злачынствы, а потым пакутуюць як нейкія святыя, і ты агулам не ведаеш, за каго ты перажываеш і чаму. І Джэры Адамс, гэта я пра вас скажу па большай часці. Калі вы хацееце разабрацца ў канфлікце Паўночнай Ірландыі, гэта, напэўна, не ультыматыўны гайд па гэтым пытанні, па гістарычнай спраўцы, але гэта супер кніга для таго, каб здзівіцца, як жыццё бывае нашмат цікавей за мастацкія выдумкі. Ой, наступная катэгорыя – гэта лепшая беларуская кніга. Я тут так трохі пачала гайдацца, таму што я нават зараз не ведала, што казаць, таму што тут у мяне 2 прэтэндэнты. Гэта «Перамена месца» ў Ягасі Каляды
і «План бабы Розы» Паўла Касцюкевіча. І мне здаецца, што я бяру апошні, што гэта будзе «План бабы Розы» ўсё ж такі. Гэта пра мінскага псіхатэрапеўта, вынаходніка унукатэрапіі, што б гэта не значыла, які гойсаецца паміж сваім домам і спатканнямі са сваёй каханай у Еўропах. Але гэта не галоўная лінія, таму што галоўная лінія — гэта адсутнасць адной галоўнай лініі, а гэта увесь той сон дзядулі-бабуль, які фізічна і псіхічна не адпускае свайго дарослага ўнучка. Калі вы бавілі час у дзяцінстве з бабулямі і дзядулямі, я думаю, вы разумееце, якія там ёсць плюсы і мінусы. Але вось памножце ўсе гэтыя плюсы і мінусы на 10, таму што бабуль і дзядуль там фенаменальна многа, неяк статыстычна неймаверна, таму што там ёсць і разведзеныя, і ёсць пра бабулі, пра дзядулі, таму гэтых баброз, дзядзь Лёнь там проста неверагодная колькасць, і вельмі добра, што на друкаванай версіі ёсць дрэва генеалагічнае. Я думаю, магчыма, не заўжды вам будзе дапамагаць, але ўвесь гэты яскравы паноптыкум нейкі цікавых герояў, у якіх будзе нескладана пазнаць кагосьці, каго вы ведаеце. Я лічу, што гэта вельмі такі дакладны партрэт, мне падаецца, сярэднестатыстычнай сям'і, не ў тым плане, што там 20 дзядулі-бабуль, а ў тым плане, хто захоплівае ўладу, якія жанчыны, якія мужчыны ёсць у вашым атачэнні, у сямейным атачэнні. Я яшчэ вельмі адчула сябе рэпрэзентавана як гарадское дзіця, таму што заўжды вось гэта ёсць рамантыка вясковых дзядулі-бабуль з козачкамі, з кароўкамі, а тут яе не было, і я такая: наконец, малінаўка, зялёны луг, вось гэта ўсё. Гэта нечакана феміністычная кніга, яна чапае трохі і міфалогію, і не толькі тым, што галоўныя героі там часамі клічуць Тэсей, і гэта не ласкавая такая мянушка ад каханы, а яшчэ нейкі такі пласт культуры пад гэтым захаваны. Але апроч таго, што гэта вельмі смешная і насычаная кніга, няглупская такая, гэта вельмі прыемнае чытво на светлы такі добры вечар. Не бачу ніякіх прычын, каб вы не ўзялі, не пачыталі яе у такі дзядуля-бабулявы настрой. І перад тым, як мы пяройдзем да проста лепшай кнігі, проста лепшай, без катэгорый, трошачкі ганаровых згадак. Няхай тут будзе Томас Пінчан, з яго выгалошваецца лот 49. Я не ведаю, ці я занадта дужа часу бавіла з гэтай кнігай, хоць яна 120 старонак, але на ангельскай гэта быў такі шчыльны, складаны тэкст, у якім адбываецца так шмат. Ён нейкі псіхадэлічны, галаграфічны, нейкая Аліса ў стране цудаў для дарослых, але замест Алісы там дарослая каліфарнійская домагаспадыня, якая атрымлівае ў спадчыну нешта вялікае ад свайго былога хлопца, але гэта яшчэ трэба знайсці і прабрацца праз гэтую нару канспіралогій, якія яе атачаюць, а можа і не атачаюць, хто ведае. Такая складаная і заблытаная кніга, тым і геніяльная, мне падаецца. Не магу не сказаць пра гэты звышразумны, крысталічна вывераны такі прыгожы тэкст. Марсель Пруст «Садом і Гамора». Вы думаеце, мы тут з Мамардашвілі будзем у топе, а без віноўнікаў урачыстасцяў, канешне, будзе тут Пруст. Яго 4-й том «Пошукаў страчанага часу». Гэта самы вясёлы, мне падаецца, самы насычаны нейкімі падзеямі пакуль што том. І больш поўны за астатнія саманянавісці нейкай жахлівай і нейкага самаашуканства. What's not to like, як кажуць. І ганаровая згадка бляшанага барабану Гінтера Граса фантасмагарычная, гратэскная, ну вось гэта ўсё любяць тут казаць. Гісторыя фізіялагічная часамі, можа і занадта, калі вас гэта трошачкі засмучае, то можа ўстрымайцеся. Гісторыя хлопчыка, які адмовіўся сталець і расці ў 3-гадовым узросце. І гэты барабанны дробат усяго таго, што ён пабачыў, гэта і жыццё, і смерць, і вайна, і тое, што ён пабачыў пад спадніцамі сваёй бабулі, і ў пупку сваёй сяброўкі Марыі. Ну, вось такое. Вельмі чакаю беларускага пераклада Сяргея Матыркі, які перакладаў Рэмарка і Фіцджеральда для нас з вамі, і вось, можа, ў наступным годзе будзе. Вельмі чакаю, і давайце чакаць разам, так будзе весялей.
і ўсё, і ўсё. І вось зараз лепшая кніга. Вось калі б была такая планета, а можа яна і ёсць, на якой не было б вось кніг, у якіх ёсць і канец, і пачатак, і сярэдзіна, і нейкі зачын, і сюжэт, а вось каб яны былі як нейкая іскра, як імгненне, якое адразу перадае табе ўсе пачуцці у адзін момант, і ты разумееш усё. Вось мне падаецца, нават на такой планеце існавала б бойня нумар 5 Курта Воннегута. Дарэчы, бойня нумар 5 так і не паказала. Гісторыя Біллі Пілігрыма, салдата Другой сусветнай вайны амерыканскага, які перажыў вайну і бамбардыроўку Дрэздена. Яго выкрадаюць іншапланетнікі, тральфамадорцы. Як вам такое? Вось як бывае. На гэтай планеце няма паняцця часу. Іншапланетнікі бачаць усю гісторыю сусвету, усё жыццё кожнага чалавека разам, вось нібыта як мы бачым ланцужок гор. І так, і гэты аповед, ён складаецца з нейкіх выпадковых, невыпадковых гісторый з жыцця Біллі Пілігрыма, якія складаюць вось такую, прабачце за пошласць, вялікую гісторыю маленькага чалавека. Гэта антываенны раман, хоць, як кажуць героі ў гэтым рамане, ці можна напісаць антываенную кнігу, таму што гэта тое самае, як пісаць антыледавіковую кнігу, таму што ледавікі цяжка спыніць. Вось калі вы глядзіце раптам зараз вельмі дзіўныя справы, ну ўсё, засталася апошняя серыя. Там Нэнсі, у такі напружаны момант, яна прызнаецца Джонатану, свайму хлопцу, што яна на самой справе не чытала бойню нумар 5, а чытала толькі кароткі змест. І я вось думаю, ці можа Джонатан працягваць звязваць свой лёс з гэтай жанчынай, таму што гэта важна. Прачытаць бойню нумар 5, я лічу. Вось бываюць такія кнігі, калі ты маеш нейкія сумневы, ты не ведаеш, параўноўваеш з тым, што чытала ўжо, што будзе яшчэ, ці ставіць тут 5 зорачак, ці не. Вось тут не было ніякіх сумневаў, папросту гэта вось такая кніга. Во як бывае. Я жадаю вам шчаслівага Новага года, шчаслівых дзён, шчаслівых людзей побач, шчаслівых вас. Дзякую вам велічэзна за тое, што вы былі тут. Дзякую за падтрымку. Вы лепшыя на самой справе. Тут не пра лепшыя кнігі, пра лепшых вас. Дзякую велічэзны. Абдымаю.